Я прыйшла пакінуць свой подпіс і паставіць гэтыя подпісы за ўсіх кандыдатаў, акрамя дзеючага прэзідэнта, які ўвогуле не прэзідэнт, ён даўно нелегітымны. Гэта дзяржаўны преступнік, які павінны быць судзімы. І я прыйшла сёння, каб адстаивать нашу свабоду, каб мы наконец жылі ў незалежнай краіне, у свабоднай краіне, а не ў краіне, дзе над намі, над беларусамі, над грамадзянамі дзейнічае геноцид, які учыняе ўжо амаль 30 гадоў гэты так званы прэзідэнт. Сталін 30 гадоў сядзеў, але ж у тыя часы і выбароў не было. А гэта падтасоўвае кожны раз. Усіх грамадзян прызываю, каб яны пайшлі на выбары, каб яны пайшлі падпісвацца, каб яны баранілі свабоду. У гэтым годзе зменіцца толькі тады, калі мы не будзем саступаць яму. І я думаю, што яно не зменіцца у ходзе так званых выбараў і ў дзень выбараў. Я мяркую, што трэба чакаць да зімы. Духовка, халадзільнік выведуць народ на вуліцы. Я ніколі і не сумнявалася, што ён будзе гэта рабіць. Гэты прэзідэнт так званы, ён, што ён будзе страляць, я не сумнявалася. Ці трэба, каб войскі, каб міліцыя пераходзілі на старану, на бок народа. А яшчэ трэба, каб і сам народ. Туды не ўсіх тых, хто падпісваецца. А вы самі разумееце, хто павінны пайсці туды. Туды павінны пайсці тыя, хто можа супрацьстаяць. Ад мяне там толку не будзе. Але ж у нас шмат мужикоў у арміі адслужыла.